Вітаю, з вами Зміцер Лукашукі. Мы по-ранейшаму абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, ізноўку вяртаемся да тэмы палітычнага жыцця за межамі, на жаль, пакуль што Беларусі, але тым не менш і выбары ў каардынацыйную раду. З намі зараз у студыі лідар выбарчага спісу каманда Латушкі і Рух за свабоду, кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета Павел Латушка. Прывітанне, спадар Павел. Вітаю вас. І нумар другі гэтага ж спіса, лідар Руху за свабоду, намеснік кіраўніка Народнага антыкрызіснага ўпраўлення Юрась Губарэвіч. Прывітанне, Юрась. Добрый дзень. А перш чым мы пачнем нашу размову, я хацеў, каб паставілі такую невялічкую відэазаставачку, калі ласка. Ну вось вы зразумелі, што гэта такая застаўка, лагатып, пазнавальны знак, па якім зараз вот дзесьці убачыўшы, вы можете зразумець, так, зараз пасля гэтай застаўкі выйдзе да вас на размову хтосьці з выбарчага спісу, кааліцыя, каманда Латушкі і Рух за свабоду. Ну што ж, яшчэ раз вітаю, Пал Палыч, спадар Юрась. І давайте з самага пачатку. Пал Палыч, навошта? Вот патлумачце, намеснік кіраўніцы, кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, і тое і сёе, і гэта навошта. Слушайте, вы так кажаце про гэтыя пасады, нібы гэтыя пасады сапраўды даюць нейкія пагоны, ці яны даюць нейкія заробкі, ці яны даюць нейкае, там, не ведаю, магчымасці большыя, чым мае чалавек, які працуе ў дэмакратычным руху. Гэта ж не пра пасады. Калі мы кажам пра Народнае антыкрызіснае ўпраўленне, адразу хацеў бы як бы паставіць тут все кропкі. Народнае антыкрызіснае ўпраўленне не удзельнічае ў выбарчай кампаніі. З лікам гэтага, калі не можа, напрыклад, удзельнічаць прадстаўнік нейкай арганізацыі ў выбарах, то тады трэба нам усім выйсці з палітычных партый, з грамадскіх рухаў, з офіса Светланы Ціхановскай звольніцца, адусюль, бо гэта ўвогуле не дыскусія падчас выбараў. Ёсць сапраўды гэтая пасада, умоўна назовем я так, у аб'яднаным пераходным кабінеце, ёсць жаданне быць абраным у каардынацыйную раду. І вось па што гэта? Давайте просто па-чалавечаму скажем. Ну, я вам скажу так, 3,5 гады мы ведзем барацьбу, і мы менавіта тыя, якія не плануюць здавацца. Незалежна ад чаго, што бы ні было, мы працавалі ўсе гэтыя 3,5 гады, і все могуць ведаць нас па выніках нашай працы. Ну, давайте возьмем некалькі просто фактаў. Гэта больш за 500 асобаў, якія былі ўнесены ў санкцыйныя спісы. Калі Васкресенскі не спадабаўся на вуліцах Варшавы, мы адразу адрэагавалі. А гэта 500 асобаў, гэта суддзі, прокуроры. Хацелася б, каб былі тысячы, але, на жаль, не гатовы нашыя партнёры прымаць такую колькасць асобаў у санкцыйныя спісы, але гэта же праца над кожнай асобай. Гэта трэба сабраць лінкі, доказы, матэрыялы, дасье, юрыстам паглядзець, пазней з байполам, з кіберпартызанамі праверыць дадзеныя, падаць, і пазней, каб гэтыя дадзеныя былі ўнесены ў спіс. Гэта дзесяткі санкцыйных спісаў, якія тычацца сектаральных санкцый, санкцый адносіных да прадпрыемстваў. Гэта канкрэтная праца нашай каманды. Гэта праца звязаная з тым, што, напрыклад, мы дамагаліся разам з партнёрамі, зразумела, каб Еўрабачанне не адбылося, не ўдзельнічала Беларусь, каб чэмпіянат свету па хакеі ці ў веласпорту не адбыўся ў Беларусі. Мы змагаліся за рэсурс па справах культуры. Я памятаю першую сустрэчу ў Брусэлі у генеральнага дырэктара, які адказвае за пытанні пашырэння, за пытанні фінансавання, можа лепш так сказаць. І менавіта тады было прынята палітычнае рашэнне аб выдаткаванні першых $мільёнаў на сферу культуры. Да гэтай пары, напрыклад, я, як былы міністр культуры, мы маем наш праект, і гэта канкрэтны праект музей вольнай Беларусі, мы не атрымалі нічога, але сфера культуры, ну, хтосьці ўсё ж такі атрымаў гэтыя сродкі і можа карыстацца з гэта. Гэта таксама вынік нашай працы. Колькі рэзалюцый Еўрапейскага парламента было прынята па сітуацыі ў Беларусі. Гэта тыя камунікацыі, які мы падалі ў міжнародны крымінальны суд. 2 камунікацыі па злачынствах, ваенных злачынствах Лукашэнкі ў сувязі з дэпартацыяй украінскіх дзей. Мы працягваем гэту працу. Гэта даклад па злачынству супраць чалавечнасці, які датычны ўжо нашых грамадзянаў Беларусі, беларусаў, якія пражываюць. Гэта все
велічэзная праца юрыстаў. Гэта 6 ордераў на арэшт тым же дырэктарам Жодзіна, Акрэсціна. Ну, мы дамагліся гэта. 6 ордераў на арэшт было выдадзена прадстаўнікоў рэжыма. Колькі было пададзена заяву грамадзянамі Беларусі ў рамках універсальнай юрысдыкцыі. Мы дамагаемся, каб гэтыя справы мелі свой вынік у выглядзе крымінальнай справы. Это кадровы резерв, про які можа сказаць Юрый. Мы заўсёды агітавалі, адвакатавалі за стварэнне інстытутаў дэмакратычных сілаў Беларусі. Вось калісьці я чуў недавно Астапеня, доктор сацыялогіі, кажа, важна, каб дэмакратычныя сілы займаліся інфармацыйнай працай. Так давайте паглядзім. За мінулы месяц Інстаграм Павла Латушкі это 550 тысяч праглядаў. YouTube Павла Латушкі гэта больш за 1 мільён праглядаў. Усе сацыяльныя сеткі, калі мы паглядзім відэо, матэрыялы тэкставыя, а пазней публікацыі, гэта за больш 10 мільёнаў праглядаў штомесяц і прачытаных матэрыялаў. Мы можам перапыніцца працаваць, і тады ў беларусаў, ну, будзе, можа, пункт гледжання больш прыхільны да Лукашэнкі, ці мы будзем працягваць гэта. І тут трэба зразумець, што все, што мы робім, вось нават па гэтых справах крымінальных, мы не падстаўляем людзей, мы падстаўляем толькі сабе. Мы падстаўляем сабе пад крымінальныя справы. Бо гэта дзейнасць ні ў якім сэнсе, ну, у меншай ступені, у мінімальнай ступені менавіта ставіць пад рызыку грамадзянаў Беларусі, але ставіць пад рызыку членаў нашай каманды, у адносінах да якіх узбуджаны крымінальныя справы, да якіх прыходзіць КДБ, якіх шантажуе нашымі сем'ямі, асабліва апошнім часам. Мы маглі б зрабіць больш, напэўна. Ну, але просто ёсць нейкі рэсурс чалавечы, правда? І вось пытанне, так чаму мы ідзем? І вось апошняе... Таму што вы столько пералічылі, гэта быў доказ таго, што вы робіце вельмі шмат. Навошта яшчэ дадатковая нагрузка? Значыцца, першае, мы не хочам спыняцца ў нашай барацьбе. Мы будзем яе працягваць. І апошнім гэтымі гадамі, я скажу так, што нам не ўдалося дасягнуць? Гэта адзін з элементаў, які ўплываў. Калі мы сустракаліся на розных сустрэчах, напрыклад, прадстаўнікамі Злучаных Штатаў Амерыкі, сядзіць Павел Латушкі, сядзіць іншая асоба альбо іншыя асобы, у тым ліку прадстаўнікі Коордынацыйнай рады, якія кажуць, трэба дамовіцца з Лукашенко, не трэба ўводзіць санкцыі, не трэба ўзбуджаць крымінальныя справы, а ўвогуле гэтай рэпрэсіі гэта віна нас, саміх беларусаў, як мы чуем апошнім часам. І вось калі апошнія месяцы я заўважу, што, напрыклад, некаторыя замежныя палітыкі гатовы сустракацца толькі з прадстаўнікамі Коордынацыйнай рады, якія менавіта за тое, каб дамовіцца з Лукашенко, каб не злаваць дзеда, каб не ўводзіць санкцыі, я гляжу, што менавіта вось у чым і праблема заключаецца, што выніковасць нашай дзейнасці была бы большая, калі бы у нас была большасць дэмакратычная, менавіта выступаючы за моцны ціск, за тое, каб не выбачыць дзеду, каб пацягнуць яго да адказнасці. І вось таму мы ідзем у Коордынацыйную раду, каб мець там большасць і ўплываць больш на менавіта з пункту гледжання нашай пазіцыі. Вось гэта галоўная мэта. Зразумела, і мы працягнем. Юрась, патлумачце вашу пазіцыю. Навошта вам Коордынацыйная рада? Тым больш, што вы чалавек дасведчаны у палітыцы. Вы не ў 20-м годзе пачалі толькі вот займацца актывізмам, вы гэта ўсё праходзілі. Вы ведаеце, якія структуры сапраўды здольныя нешта рабіць і жыццездольныя, а якія пятае кола? Ну, да папярэдняга адказу і да вось гэтага абгрунтавання я дадал яшчэ адно, што на маё перакананне выбарныя пасады маюць значна большую вагу, чым любыя гучныя пасады ў выканаўчай структуры. Бо для палітыка, які прайшоў праз выбары і дзякуючы гэтаму атрымаў месца, гэта перадусім адказнасць перад тымі выбарцамі, якія далі за яго галасы. І у выбарцаў узнікае права спытаць, што зробіць палітык на гэтай пасадзе, што ён зробіць у Коордынацыйнай радзе. Таксама новы фармат Коордынацыйнай рады. Так, я быў у папярэдніх 2 скліканнях, якія збіраліся фармальна па такім прынцыпе спачатку па спісе вядомых асобаў, пасля па дэлегаванні ад арганізацый. Гэта не спрыяла эфектыўнай працы Коордынацыйнай рады. От зараз я перакананы, калі мы пройдзем праз гэтыя выбары і калі беларусы самі вырашаць, хто можа быць іх прадстаўнікамі, а ідуць, заўважым, 12 блокаў з рознымі ідэямі, з рознымі падыходамі да бягучых праблем, з розным, можа быць, бачаннем Беларусі. Так, канешне, там няма сярод нас ворагаў, ёсць хутчэй канкурэнты на гэтым этапе, на этапе выбарчай кампаніі. Кропка будзе пастаўлена ўжо 25-27 мая, і пасля, я спадзяюся, адбудзецца канструктыўная супраца. Тут таксама унікальнасць гэтых выбараў у тым, што мы не змагаемся з нейкім знешнім ворагам. Мы хутчэй за ўсё апелюем да выбарцаў у справе адказнага выбару.
яны могуць прыглядзецца да тых людзей, там шмат вядомых людзей у гэтых выбарчых спісах, да іх папярэдняй дзейнасці, не толькі да іх заяваў і да сённяшніх праграмаў, бо праграму можна напісаць любую прыгожую, але важна ацэніць ту папярэднюю дзейнасць, якая была зроблена, наколькі гэтыя людзі могуць рэальна рэалізаваць тое, што яны пішуць зараз у сваіх выбарчых праграмах. І я перакананы, што якраз такі вось наша кааліцыя, каманда Паўла Латушкі, Рух за свабоду ёсць сведчаннем таму, што гэта ідзе адказная палітычная сіла, якая будзе выкарыстоўваць каардынацыйную раду не проста як пляцоўку для балбатання ці знаёмства з дэмакратычнымі працэдурамі. Для нас гэта не ёсць мэтай. Для нас ёсць мэтай рэалізацыя тых спраў, палажэнняў, праграмы, тых пачынанняў, над якімі мы зараз працуем, но рэалізацыя на значна больш эфектыўным узроўні, дзякуючы таму, што каардынацыйная рада будзе абрана непасрэдна беларусамі. Ну, таму мы прапановваем 9 першых крокаў у каардынацыйнай радзе, вельмі канкрэтных і дакладных. Першае – гэта прыняцце рэзалюцыі па праблемах, звязаных з атрыманнем візаў беларусамі і праблемаў пагранічных пераходаў, што зараз не вельмі турбуе, клапоціць менавіта беларусаў унутры. І лабаванне, адвакатаванне гэтай тэмы на падставе гэтай рэзалюцыі як голаса беларусаў у розных міжнародных інстытутах. Можна я пераб'ю адразу удакладнення просто по ходу, бо мяне пыталі на гэтую тэму раней. Скажите, а Беларусь, гэта ж все ж таки, ну, как бы рашэнне нацыянальнага ўрада, умоўна кажучы, ну, Польши той же самой. Беларусы могуць уплываць на рашэнні нейкія вот на такім узроўні? Слухайте, ну я удзельнічаў у сотні, у тысячах двухбаковых перамоваў, падпісваў міжурадавыя пагадненні. Я ведаю, што такое перамовы. Зразумела, мы не можам вырашаць за нацыянальныя ўрады гэтых краінаў, але падчас перамоваў мы маем свае аргументы, прадстаўляем свае аргументы. Калі прыходзіць просто Павел Латушка, альбо прыходзіць Светлана Ціхановская, якая абрана і мае гэты мандат, а яе не хопіць на ўсе справы, на ўсе праблемы, якія ёсць, але калі прыходзяць прадстаўнікі каардынацыйнай рады альбо створанага выканаўчага органа каардынацыйнай рады, то яны уже абапіраюцца на галасы беларусаў, на пазіцыю беларусаў, і гэты голас будзе гучней, больш моцным, больш сильным, як пытанне Уроцлава, якое мы падымаем апошнім часам, каб нас пачулі, што гэта праблема ёсць. Зразумела, яны будуць вырашаць. Мы же не можем за іх прыняць нейкі закон новы, як я сустракаўся недавно з намеснікам міністра ўнутраных спраў Польши, які сказаў, што перадусім мы зменім закон аб замежніках, і гэта вырашыць усе праблемы, у тым ліку і для беларусаў. Гэта яны прымаюць закон, іх парламент прымаюць закон, рыхтуе іх урад, але ўплываць, што будзе з пункту гледжання інтарэсаў беларусаў у гэтым законе, конечно же, мы можем. І калі гэта будзе прадстаўнічы орган, гэта большы голас. Наступнае, калі мы кажам пра адказнасць, вось зараз мы вельмі актыўна працягваем займацца злачынствамі супраць чалавечнасці. Гэта той даклад, які быў падрыхтаваны нашай камандай. Гэта праца не спынена, таксама як праца звязана з ваенным злачынствам па дэпартацыі украінскіх дзяцей. Так вось, злачынствы супраць чалавечнасці, гэта баліць усім нам. Мы можам гэта забыць? Я, Павел Латушка, не хачу гэта забыць. Наша кааліцыя не хоча гэта забыць. Але мы разумеем, што ёсць таксама сілы, якія кажуць, не трэба дразніць дзеда, не трэба ўзбуджаць крымінальную справу, не трэба перадаваць справу Беларусі ў міжнародны крымінальны суд, не трэба выдаваць ордер на арэшт, бо гэта перасячэ нейкую чырвоную рысу, бо з гэтага он разлуецца і будзе яшчэ больш страшэнным. Ну так тут прынцыповы падыход. Адказнасць павінна наступіць, бо калі ёсць злачынства, за яго павінна быць адказнасць. Не наступае адказнасць, будзе чарговае злачынства. Колькі гадоў мы будзем выбачаць. Так вось, гэтае рашэнне, якое мы павінны першае прыняць, гэта рэзалюцыя па адказнасці, стварэнне адмысловага камітэта і арганізаваць грамадскія слуханні па злачынствах Лукашэнкі або адказнасці. І гэты голас перадаць нашим партнёрам, каб у партнёраў не было сумнення, што гэта беларусы хочуць гэтай адказнасці. Разумееце, дэмакратыя ж у еўрапейскіх краінах будуецца менавіта на тым, на голасе грамадства. І мы першы раз хочам стварыць. Далей, нам важна стварыць альтэрнатыву. Глядзіце, як рэагуе Лукашенко на апошнім всебеларускім народным сходзе. Памятаеце, што они там себе придумали? Выборы в Координационный совет. Пауза. І ўздохнуў. Ён рэагуе на тое, што мы хочам абраць Координацыйную раду. Чаму? Таму што мы ствараем альтэрнатыву. І трэба з павагай паставіцца да тых 260 плюс асобаў, якія ідуць дэ-факта за крымінальнымі справамі, за ціскам на свае сем'і. Яны хочуць
працягваць барацьбу. І мы выступаем перадусім у нашай праграме не за тое, агітуючы за нас, мы агітуем за выбары. Вельмі важна прыйсці, прагаласаваць, узмацніць наш дэмакратычны рух. Бо ёсць такі выраз вельмі вядомы ў палякаў: ніц о нас без нас, нічога пра нас без нас. І вось зараз я скажу так, не маю права можа гучыць все публічна, у мяне складваецца ўражанне, што менавіта над нашымі галавамі будуць спрабаваць дамовіцца пра нас без нас. І тое, што будзе адбывацца ў Швейцарыі, пытанне міру, і чаму будзе там наш голас ці не, і тыя спробы Лукашэнкі, які заўсёды гуляў у гэтую гульню. Я тут зараз трошки сцішуся з Расіі, але давайте захадам пасябрую. Так у нас ёсць свая пазіцыя. Так вось тут уже мы прапануем галасаваць за нас, бо мы маем сваю моцную, жорсткую, прынцыповую пазіцыю. Хопіць гуляць з гэтым дзедам. Яго трэба прыцягнуць да адказнасці. Толькі ліквідацыя гэтага рэжыму у Беларусі створыць перадумовы для незалежнай, дэмакратычнай, еўрапейскай краіне. Але нам трэба абраць свой орган. Інакш хто мы такія? Мы будзем аднасобку хадзіць. Бо, напрыклад, прабачце скажу, Латушка мае нейкі аўтарытэт у Польшчы, працаваў, ведаюць, і ўсё. Але калі абраныя будуць прадстаўнікі, яны будуць абраныя беларусамі. Па-першае, ўсё ж таки не ўсімі беларусамі, а па-другое, вось і пытаюцца. А вось важна, каб большасць было, а мініма няма. А нават не у большасці еўрапейскіх краінаў няма мінімальнага парогу. Просто пытаецца, напрыклад, Вожык Патрыот: а калі Пал Палыч прыходзіць як прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінета, гэта мае меншы ўплыў, маецца на ўвазе на сустрэчу з, скажем, лідарамі Польшчы. Гэта мае ўплыў, але мы кажам пра ўзмацненне ўплыву. Бо зараз ідзе дэматывацыя. Зараз ідзе дэматывацыя не толькі ўнутры ў нас, але дэматывацыя ў нашых партнёраў, у разуменні таго, хто мы такія. І вось зматываваць партнёраў, што мы сапраўды маем права казаць ад беларускага грамадства. Я не кажу ад беларускага народу. Ад беларускага народу можа казаць толькі прэзідэнт. Да? Можа Светлана Ціханаўская, якая, як мы разумеем, атрымала гэтую большасць. Але казаць ад беларускага грамадства, ось калі мы будзем падпірацца галасамі беларусаў, нават, прабачце, калі прыходзіць Павел Латушка, але за яго прагаласавала 100 чалавек, за мяне прагаласавала 100 чалавек, я ўжо прадстаўляю пазіцыю гэтых 100, калі 1000, калі 10 000. Таму я заклікаю усіх і сродкі масавай інфармацыі, і палітыкаў, і лідара Светлану Ціханаўскую агітаваць менавіта пра важнасць удзелу абрань наш Коордынацыйнай рады. Мы так марылі ў 2020. Прабачце, усё жыццё мы марылі абіраць, і каб наш голас не сфальсіфікавалі, каб у нас былі сапраўдныя прадстаўнікі. Мы же маем гэты шанец зараз зрабіць. Цяжка, конечно, трэба бяспечна, калі мы кажам з Беларусі, але гэты голас таксама важны. Да, гэта унікальная сітуацыя. Мы стварылі 3 інстытуты, трэба іх узмацніць. Вось самае галоўнае. Я адкажу Владимиру, які задае пытанне Латушку, але гэта не да яго пытання, таму што пытаецца: Кавалькова будзе ў радзе апрыоры, ці яна туды зусім не ідзе. Па-першае, яна туды не ідзе зусім. Па-другое, у гэтай складзе Коордынацыйнай радзе нікога не будзе апрыоры. Выбіраюцца усе абсалютна новыя людзі. Але, Юра, що ж таки, як чалавек дасведчаны, скажыце, ласка, даволі такое, скажем так, не то что негатыўнае, але абыякавае стаўленне да Коордынацыйнай рады у беларускім грамадстве, прынамсі у беларусаў, якія за мяжой. Маўляў, што яна, чым яна там займаюцца, якая яе роля, для чаго это, типа протапарламент, якія ён там законы будзе пісаць. Патлумачце, навошта ўсё ж такі яно трэба? Беларусаў эту традыцыю культывавалі 30 гадоў, што калі ёсць фармальныя нейкія выбарныя органы, то ўсё роўна іх рашэнні не залежаць ад меркавання выбарцаў. Таму цяжка пераламаць сітуацыю за лічаныя месяцы ці нават годы. Это працэсы. Мы этот працэс распачынаем. Вырашаў заўсёды адзін. Заўсёды адзін вырашаў. Другое, конечно, можа быць нейкі адбітак наклаў там імідж Коордынацыйнай рады папярэдняго склікання і так далей, но я перакананы, што ось у гэтай сітуацыі кожнаму беларусу трэба зразумець, што тыя праблемы, з якімі яны сутыкаюцца, знаходзячыся в Беларусі, гэта наяўнасць рэжыма, які не спыняе свае рэпрэсіўныя практыкі, гэта пагроза бізнесу, жыццю, свабодзе, штодзённая для любога беларуса. Незалежна ад таго, ён думае адсядзіцца ці не адсядзіцца ў гэтай сітуацыі. Калі беззаконне, калі не да законаў справы, то могуць прыйсці за кожным. Гэта таксама тыя праблемы, якімі сутыкаюцца беларусы, якія з'ехалі, ратуючыся ад пераследу. І гэтых праблем процьма.
у кожнага можа быць нейкія індывідуальныя, але іх можна таксама аб'яднаць па нейкай агульнай прыкмеце і ўжо вырашэннем тых праблемаў, якія сістэматызаваны, аб'яднаны, это працаўладкаванне, легалізацыя, магчымасць там атрымання пенсій для людзей сталага веку, магчымасць легальна знаходзіцца на тэрыторыі той ці іншай краіны без пагрозы, што заўтра цябе прызнаюць там агентам Лукашэнкі і выкінуць. Ось у адзіночку гэтым займацца ніхто не зможа, як бы не хацелася, а праблемы ад гэтага нікуды не знікнуць. Ось таму важна, каб быў выбарны орган, які будзе рэальна прадстаўляць беларусаў, які будзе мець вагу, і ў дадзенай сітуацыі это каардынацыйная рада, так у дапаўненні ўсім намаганням, якія прадпрымае Святлана Ціхановская, ягоны офіс, але гэта толькі ўзмацніць пазіцыю беларусаў. Координацыйная рада будзе адвакатаваць іх інтарэсы. І калі няма такого простого разумення, што это взаемазвязана, ну што тады тлумачыць? Я б хацеў, карыстаючыся момантам, вось Павел Павлович уже казаў пра тыя прагляды, якія маюць яго YouTube канал, соцсеткі, іх, калі не памыляюся, каля 20, можа нават троху болей розных. Таму подписывайтеся. Ужо кажа нават болей. С коалицией, да. Это нереально. Кому у любым выпадку подписывайте, что знойдете в Инстаграме, у Телеграме, на Ютубе. Подписывайтеся, глядзіце, у любым выпадку атрымаеце інфармацыю про тое, чым займаецца і Латушка, і як кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўправлення, і як прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінета, і як нумар 1 команды аб'яднанай Латушкі і Руха за свабоду. Але, Павел Павлович, я да чаго хочу вярнуцца. Гэта ўсё ж таки ваша другая спроба заходу ў координацыйную раду. Не, чаму другая? Не, па-першае, я быў у першым складзе координацыйнай рады, быў абраны ў прэзідыум координацыйнай рады, першае скліканне. На першым месцы, дарэчы, да, па выніках галасавання. Это да, я маю на увазе галасоў, фактычна, тут ужо ў выгнанні. Фактычна кіраўніка, але тады было прынята агульнае рашэнне прэзідыуму, што мы не будзем абіраць кіраўніка, гэта будзе калегіяльны орган. І я таксама агітаваў менавіта за гэты падыход. Другі раз я пацвердзіў свой мандат, але гэта было хутчэй такое, дзіўнае рашэнне, калі мандат ужо пацверджаны, хтось прымае рэгламент і змяняе і выключае са складу координацыйнай рады. Ну вось выключылі Павла Латушку на падставе таго, што ён з'яўляецца прадстаўніком, намеснікам кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета, намаўляў міністрам, а міністры ўсе умоўна справаздачацца перад координацыйнай радай, і як жа ж Латушка будзе справаздачацца сам перад сабой. Ну такі аргумент быў. Зараз да. Гэта пытанне застаецца. Вот я вось пачаў шукаць, бо мы сёння апублікавалі пост, гэтае пытанне ставіцца шмат. Гэты пост мы ваш бачылі, і мы скачалі гэтыя вось, як правильно сказаць, карткі такія з імёнамі, каб вам было зручней, і я папрашу, каб вот зараз паставілі, яны так по парадку і ідуць, як вы там у сябе. Так вось ваши аргументы. Ну, па-першае, трэба зразумець, што новыя дэмакраты, калі можна умоўна іх так назваць, якія учора адзначалі 20годдзе ўступлення ў Еўрапейскі Саюз, сярод якіх мы можам вылучыць, напрыклад, і Польшу, і Літву, нашых суседзей, і Чэхі, і іншыя, яны будуюцца па прынцыпу наступнаму. Гэта калі ў парламенце перамагае партыя альбо коаліцыя, якая пазней фарміруе выканаўчы орган улады. І дэпутаты, абраныя ў гэты парламент, з'яўляюцца адначасова і членамі выканаўчай улады. Такіх прыкладаў вельмі шмат. Прэм'ер-міністр Польшчы, дзе мы з вами знаходзімся, Дональд Туск, з'яўляецца лідарам грамадзянскай платформы абывательскай, і ён адначасова з'яўляецца дэпутатам парламента. Калі мы паглядзім на Літву, прэм'ер-міністр Літвы Шыманіты, а яна таксама з'яўляецца членам правячай партыі і адначасова прэм'ер-міністрам. Ландсбергіс, член правячай партыі і адначасова міністр замежных спраў. Асабіста знаёмы з міністрам абароны Чэхіі, напрыклад, яна член партыі правячай і міністр абароны. Міністр унутраных спраў Чэхіі таксама член парламента і міністр ва ўрадзе. Гэтых прыкладаў можна працягваць. Таму, вось давайте паглядзім сітуацыю. У нас координацыйная рада абіраецца і кажа: слухайте, а мы вось тут подумалі і вырашылі, што мы будзем агітаваць за тое, каб Беларусь увайшла ў склад саюзнай дзяржавы з Расійскай Федэрацыяй. Вось трэба ўзмацняць сувязі з Расіяй. Ёсць урад, кабінет, створаны зверху прэзідэнтам. А ён кажа: не, прабачце, а мы выступаем за еўрапейскі выбар.
конфликт. Напрыклад, парламент, Координацыйная рада выступае за дзяржаўную форму ўласнасці, і гэта будзе нашим прыярытэтам. Ну, я такі умоўны прыклад. Зразумела, таких прыклад могуць быць сотні тысячы. А кабінет кажа, а мы за прыватную ўласнасць, прыярытэт за прыватную ўласнасць. І што ў нас атрымліваецца? Канфлікт. Так вось, каб не было гэтага канфлікта, еўрапейскія дэмакраты, менавіта гэтых краінаў, і не толькі, які я пералічыў, яны праз парламент фарміруюць урады, выканаўчы орган, і тады тая палітыка, якая праводзіцца парламентам, рэалізуецца урадам, і урад таксама можа ўплываць на тыя законы, якія прымаюцца ў парламенце. Нема канфліктаў. Для нас вельмі важна, вось менавіта, каб гэта не былі два абасобленых паміж сабой органу. Зразумела, што ў парламенце ёсць большасць, а ў большасці заўсёды будзе апазіцыя, якая будзе супраць гэтага выступаць. Увогуле, нават калі мы кажам пра справаздачу ўрадаў, такого не бывае. Можна працэдуру прапісаць у рэгламенце, калі, напрыклад, паставіць вотум даверы ўраду, і гэта можна ініцыяваць, тады ідуць слуханні, задаюцца пытанні, пазней парламент галасуе большасці галасоў, падтрымлівае альбо не падтрымлівае ўрад. Ці асобнаму міністру, яго можна выклікаць на дыванік, але гэта лагічна, бо тады ёсць узаемасувязь, нема канфліктаў, а так мы будзем пастаянна канфліктаваць. Координацыйная рада будзе за сваё, кабінет будзе за іншае. То есть вось пытанне новага рэгламенту таксама ўзнікае. І вось гэты новы рэгламент, ён павінен прапісаць і ўплыў Координацыйнай рады на фарміраванне выканаўчага органа. Тады все будуць працаваць у адным рэчышчы, а не цягнуць коўдру кожны на сябе. Вось гэта нармальная логіка. Так што нам гэта даказалі дэмакратыі ў тых краінах, дзе большасць беларусаў пражывае. І тут не пытанне пра пасады. Да? То есть, тут же я кажу, мы калі будзем, можа, у мірнай Беларусі, у нашай вольнай Беларусі, тады будзем казаць пра нейкія пасады. Пра якія пасады мы кажам сёння. Але я з аргументамі вашымі згодны, але што будзем мець? Зараз вось такое рашэнне, как бы працэдура, ці як нам правильно, ёсць запісана у статуце, не? То есть вот что рабіць вот зараз? Патлумачыў бы на выборы ситуацию... скончацца, латушку абралі. Яму пакуль будзе зменена там нешта, трэба будзе сысці з АПК, ці што? Юрась, так, я патлумачыў бы на сітуацыю сённяшняга дня. Нема ніякай забароны Павлу Латушку, як грамадзяніну Рэспублікі Беларусь, які валодае выбарчым правам, удзельнічаць у гэтых выбарах. Тое ж самае тычыцца і Аліны Коўшык, там, ці хто яшчэ там можа з кабінета там на ўзроўні намеснікаў удзельнічае, бо не кабінет арганізоўвае гэтыя выбары. Тут нават не то, што юрыдычнага, тут такого маральнай супярэчнасці няма. Координацыйная рада папярэдняго склікання фактычна сфармавала выбарчыя правілы і працэдуры. Координацыйная рада іх зацвердзіла, так, накіраваўшы там на узгадняючы... Сённяшнім днём усё зразумела. Так. Дзень завтрашні, выборы скончыліся. Да далей... Это першы будзе абраная Координацыйная рада. Першая, абраная беларусамі. Яна павінна просто будзе прапісаць новыя дакументы, на падставе якіх яна будзе дзейнічаць. Першы рэгламент. Бо гэта упершыню будзе сфарміраваная беларусамі. І ў іх будзе права прапісаць новыя рэгламентныя дакументы. Калі гэта атрымае большасць, значыцца, гэта рашэнне будзе прынята. Калі не, значыцца, не будзе... Але уявіць сабе сітуацыю. Напрыклад, сёння я з'яўляюся членам кабінета. Заўтра Ціхановская прымае рашэнне выключыць, лепш сказаць карэктна, да, выключыць Латушку з кабінета. І мяне адначасова ўжо выключылі з Координацыйнай рады, бо я не магу быць членам Координацыйнай рады, таму што я з'яўляюся членам кабінета. А праз месяц Ціхановская я станаўлюся і не членам кабінета, і не членам Координацыйнай рады. То чалавека выкідваюць просто з палітыкі. Гэта нармальнасць. І давайте не пра мяне, бо я не хацеў бы казаць. Гэта ж, напрыклад, Аліна Коўшык таксама ідзе зараз у Координацыйную раду. І так гэта можа быць. Чалавек можа з Координацыйнай рады стаць членам кабінета, а пазней яго выключыць з кабінету. Але адначасова ён уже і не будзе членам Координацыйнай рады. Іх просто будуць выкідаваць. І гэта неправільны падыход. Гэта не пытанне нават адно з пытанняў рэсурса чалавечага, бо у нас і не хапае, можа, людзей, якія гатовы былі бы актыўна займацца. Але з іншага боку гэта нелагічна просто нелагічна. Юрась, вот Пал Павловича цяжка перагаварыць, да? Нумар першы цягне на сябе коўдру пастаянна. Я да вас з іншага боку. Хоць рух за свабоду гэта лічыцца грамадскае такое аб'яднанне, тым не менш вы і ў свой час і партыя БНФ, то есть вы ведаеце, што такое палітычная праграма. У дадзеным выпадку, і вот я уже не один раз чуў такія прэтэнзіі, што нешта ні ў кого няма нейкай палітычнай праграмы. Усе такія, мы за ўсё хорошае супраць усяго дрэннага, а ці гэта не палітычная кампанія? Вот як вы, ёсць палітычная праграма ў вашай кааліцыі?
Так, натуральна, у нас ёсць палітычная праграма. Гэтая праграма фармавалася супольна з улікам меркавання ў тых людзей, не толькі структур, скажем так, якія сфармавалі кааліцыю, але і кожнага удзельніка выбарчага спіса, тому што оно літаральна дапаўнялася вельмі важнымі пунктамі. Праграма ахоплівае дастаткова шырокія сферы. Это пытанні надзённыя, сённяшнія, якія трэба вырашаць для беларусаў Беларусі. Это пытанне рэпрэсій. Гэта пытанне дапамогі тым, хто стал ахвярам беларускага рэжыма. Гэта пытанне міграцыі, таксама велізарная колькасць. Но ёсць і ключавыя стратэгічныя накірункі. Бо мы, конечно, можем бясконца канцэнтравацца на праграмах дапамогі, но это як гасіць наступствы, але трэба змагацца з прычынай. І вось змаганне з прычынай – это ключевой пункт нашай праграмы. Перадусім, это прыцягненне да адказнасці прадстаўнікоў беларускага рэжыма, уключна з Александром Лукашенко. Ёсць прапісаныя інструменты, як гэта зрабіць, і якраз это то, на чым ужо не першы дзень працуе каманда Паўла Латушкі. Ёсць напрацоўкі, якія пры дапамозе каардынацыйнай рады, большасцю каардынацыйнай рады, можна будзе рэалізаваць значна хутчэй, чым это ёсць на сённяшні дзень. Гэта пытанне адказнасці, гэта пытанне таксама і будучыні, бо мы не павінны канцэнтравацца і на сённяшнім дні, на сённяшніх праблемах, але паказаць вобраз будучай дэмакратычнай Беларусі. Тут ёсць і еўрапейскі выбар для нашай краіны, тут ёсць і пытанне станаўлення дэмакратыі, гэта павага да чалавека, это верхавенства закона, гэта тое, як мы будзем ажыццяўляць рэформы ў пераходны перыяд. Это комплексная праграма. Я заклікаю ўсіх з ёй азнаёміцца з кожным пунктам, і калі ёсць нейкія пытанні, вы можете камунікаваць са штабам нашай кааліцыі, і мы з задавальненнем адкажам на кожнае пытанне. Дарэчы, мы прапанавалі вось гэты 9 крокаў. 9 крок, які мы прапаноўваем, каб зрабіць у рамках Координацыйнай рады, это кожны чалавек можа прапанаваць. Это может быть 9 девятых крокаў, это может быть 99 девятых крок. Ну, зразумела, гэта будзе залежаць ад нашага чалавечага рэсурсу. Але вось адзін прыклад. Мы стварылі 2 інстытуцыянальных механізма за гэты час супрацоўніцтва з партнёрамі. Стратэгічны дыалог са Злучанымі Штатамі Амерыкі і контактная група, кансультатыўная група Беларусь-Еўрапейскі Саюз. У рамках стратэгічнага дыалога з Злучанымі Штатамі Амерыкі 2 тыдні таму назад адбылася пасяджэнне групы, рабочай групы, якая займаецца пытаннямі адказнасці. І гэта добра ўжо, што створана такая група. У рамках контактнай групы Беларусь-Еўрапейскі Саюз 3 тыдні таму назад я ў Брусэлі сустракаўся у рамках КОЭС, такая рабочий орган, які фарміруе рашэнні міністраў замежных спраў і кіраўнікоў дзяржаў членаў Еўрапейскага Саюза па пытаннях адказнасці. Ўсё ж таки мне ўдалося дамагчыся падчас апошняга паседжання гэтай контактнай групы, кансультатыўнай групы, што гэтае пытанне будзе ўнесена ў парадак дня. І там я прадставіў менавіта гэтай 5 механізмаў, 2 з іх прыярытэтных. Вось адзін, яшчэ раз паўтараюсь, механізм па злачынству супраць чалавечнасці, перадача сітуацыі Беларусі ў міжнародны крымінальны суд і адказнасць за ваенныя злачынствы. Так вось, гэта праца, на жаль, гадоў, гэта праца месяцаў. Калі мы сустракаемся на падобных сустрэчах з нашымі партнёрамі, то тады будзе казаць пра гэта не толькі кабінет, умоўна, Павел Латушка, які адказвае за пытанне адказнасці, ці там Светлана Ціхановская, ці хтосьці яшчэ, але аб гэтым будзе казаць таксама ў якасці прыярытэтна і Координацыйная рада. І тады нашы партнёры будуць разумець, што беларускае грамадства чакае сёння матывацыі. Матывацыі ў чым? Што той чалавек, які здзяйсняе злачынства, павінен атрымаць хаця бы рызыку адказнасці. Рызыку, што яна рэальна становіцца. Заўтра ён будзе сядзець на лаве падсудных у ГАЗе. Для гэтага трэба выдаць ордер. Для гэтага трэба пачаць расследаванне ў рамках міжнародных інстытутаў, міжнародных крымінальных судаў. Шмат прымаецца рэзалюцый на ўзроўні Савета па правах чалавека ООН, парламенцкай асамблеі Савета Европы, парламенцкай асамблеі ОБСЕ, еўрапейскага парламента. Гэта так, як, ведаць, па паліцах рассаваць, усюды все дзірачкі запоўнілі, але галоўнае ж, калі запрацуюць механізмы, правильно? Так вось, над гэтымі усім, што я сказаў, по паліцах мы уже расклалі ўсё, дзе магчыма. Вось зараз пытанне гэтага механізма. І калі мы выходзім на гэты дыалог з амерыканцамі, з дыалог з еўрапейцамі, мы кажам, все, трэба пачынаць гэты механізм. Калі мы размаўляем з урадам Польшы ці з урадам іншых краін, мы кажам, вось, уключайце механізм. І будзе казаць не толькі кабінет, аб гэтым будзе казаць і Координацыйная рада. Калі мы перамагаем, зразумела, калі гэта станецца прыярытэтам, калі перамогуць тыя, якія кажуць, што
лепш дамовіцца з дедам, ну тады гэта не будзе прыоритетом. А калі мы не пойдзем галасаваць на выборах, значыцца мы падтрымаем тых, хто за Лукашенко, бо фактычна мы аддаем яму права вырашаць зноў за наш лёс. Да, гэта все умоўна, адносна, гэта можа спекулятыўна, права аддалі, не аддалі, ён там, ён кантралюе, мы не кантралюем, але мы змагаемся далей ці не змагаемся. Я за тое, каб змагацца, і наша кааліцыя ідзе за тое, каб змагацца далей, ціснуць на гэты, бо яму таксама гэта баліць. Это же бачна, ён рэагуе. Як он рэагаваў на справу ваенных злачынствах па дзецях? Ён же адразу пачаў рэагаваць. Як он рэагуе на выбары ў Коордынацыйную раду? Ён рэагуе. Мы павінны ціснуць. І мы ведаем же сацыялогію, што 66% беларусаў выступаюць за дэмакратычную форму ўправлення ў Беларусі. Больш за 20 не акрэслілі свой пункт гледжання. Не акрэслілі, это значыць, людзі альбо запалоханыя, ну альбо сапраўды не акрэсліліся. У нас канстытуцыйная большасць у Беларусі. Мы просто маем права прадстаўляць гэты голас канстытуцыйнай большасці, але для гэтага трэба, каб мага больш людзей прыйшло на выбары і прагаласавала. Ось ведаеце, мы тут пару дзён таму праводзілі такую у сябе галасавалку. Ну я не скажу, что там жартаўлівую, не жартаўлівую, але прамацаць настроі грамадства. Блок Павла Латушкі і Руху за свабоду выйграў у абодвух турах галасавання гэтага, прычым выйграў з такім вельмі добрым адрывам, там 50 з нечым адсоткаў галасоў. Я да чаго гэта веду? Безумоўна, вы атрымаеце умоўныя гэтыя мандаты дэлегатаў Коордынацыйнай рады. Я так падазраю, што з улікам таго вялікага спісу, які вы маеце, і таго адрыву, які ёсць, я так мяркую, што можа і захаваецца далей, шмат вашых паплечнікаў таксама трапіць Коордынацыйную раду, што вы будете мець магчымасць. Я зараз пайду ў сваю любимую справу, канспіралогію такую, што можа быць Павел Латушка стане па выніку спікерам Коордынацыйнай рады. Фактычна мы зараз прыходзім нават да такой, як это была такая ў 2007 годзе, як Юрась, нагадайце, как там ротацыйнае лідарства тады, да? Пасля конгресса да, Смеленкевичем, да. Там 400 старшыні. Да, і тут я пачуў такую новую выказванне, называется «Падзеленае лідарства». Так вот, ці не хоча спадар Павел такім чынам падзяліць, урваць кавалак лідарства ад Ціхановскай? Нашым прыярытэтам у нашай выбарчай кампаніі з'яўляецца галоўны тэзіс, адзін з галоўных тэзісаў — умацаванне інстытутаў, якія існуюць. Гэта значыцца інстытута прэзідэнта-электа, за якой, дарэчы, выказваўся і Павел Усаў. Адкрыта, дакладна ён казаў, што так, у нас ёсць прэзідэнт-элект у 2020 годзе. І гэта, конечно, нефармалізаваная пасада, але не фармалізаваная і грамадска прызнаная, я бы сказаў так. Прызнаная праз камунікацыю дэ-факта дыпламатычную, што ёсць асоба Светлана Ціхановская, якая з'яўляецца абраным прэзідэнтам. Мы за ўмацаванне гэтага інстытута. Таксама мы за ўмацаванне выканаўчага органа дэмакратычных сілаў альбо беларускага грамадства, аб'яднанага пераходнага кабінета. І мы у першы раз, каб быў сфарміраваны прадстаўнічы орган беларусаў, моцны прадстаўнічы орган, які будзе займацца канкрэтнымі таксама праблемамі беларусаў. Так што мы за ўмацаванне гэтых трох інстытутаў. Што тычыцца, як кажуць, не кажы гоп, пакуль не пераскочыў. Я бы не хацеў зараз прагназаваць, казаць, хто, што і як, якія пасады, зноў жа аб гэтых пасадах, но это трошки так хутчыць, мне не зусім прыемна, правда. Таму мы сёння агітуем за тое, каб мага больш людзей прагаласавала, гэта самае галоўнае, і каб створаны быў прадстаўнічы орган, а ўжо пазней усе гэтыя пытанні пасаду і так далей. Юрась, а у меня будзе да вас такое пытанне. Мне адзін знаёмы беларус днямі напісаў у прыват, ён не бот, нічога, я з ім знаёмы асабіста. Ён піша: вот у мяне две вышэйшых адукацыі. Я больш за 10 гадоў працаваў на кіруючых пасадах. І нават пры гэтым усім я не магу зразумець, што ж ўсё ж такі гэты азначае тэрмін прадстаўнічы орган Беларусі. А, кажа, шараговыя беларусы, можа, ввогуле как бы не разумеюць, што это. У чым прадстаўнічасць? Ці адпавядае ўсё ж таки гэтая сама назва функцыям Коордынацыйнай рады? А то это протапарламент, квазіпарламент, прадстаўнічы орган. Каго прадстаўляе? Паглядзім па выніках выбараў, і як мінімум гэты орган будзе прадстаўляць тых людзей, якія прымуць удзел у галасаванні. Дарэчы, нагадаю, што ў рэгламенце Коордынацыйнай рады папярэдняго склікання напісана, што яна прадстаўляе Беларусь.
беларусаў і ось людзі якія склікалі яны взялі на себе такую адказнасць, хаця это можа не зусім адпавядае рэчаіснасці. Зараз па выніках выбараў так і будзе. Прадстаўнічая дэмакратыя это выбарная дэмакратыя. Это права абіраць тых, хто будзе казаць ад твайго імя і выступаць в тваіх інтарэсах. І калі от на пачатку, дарэчы, прагучала тэза, што тут ёсць нейкія абмежаванні, што не ўсе беларусы будуць гэтым удзельнічаць, і зноў это выбар кожнага з беларусаў. Так, ёсць абмежаванні, звязаныя з бяспекай, але ізноў той інструмент, які рэалізоўваецца людзьмі, адказнымі за выбарчую працэдуру, за працэдуру галасавання, ён прадугледжвае дастаткова высокі ўзровень бяспекі. Тут уже хутчэй трэба знайсці ў сабе сілы, час, каб азнаёміцца з праграмамі, вызначыцца, каго падтрымліваеш, і зрабіць гэты невялічкі крок. В Еўрапейскім звязе таксама ёсць сітуацыя, калі не ўсё грамадства 100% бярэ ўдзел у выбарах. Я ўжо нават не кажу пра мясцовыя, дзе, як правіла, можа там яўка быць і 30, 25, 30%, ты не менш фармуюцца вось гэтыя мясцовыя рады, і яны прадстаўляюць жыхароў сваёй тэрыторыі. Ну, нават парламенцкія бывае, што дастаткова нізкая яўка, ну, але ніхто вынікі тых выбараў не аспрэчвае, бо ізноў это тваё права, альбо ты адсядзішся дома, і тады ад твайго імя і за цябе будзе хтосьці казаць у парламенце, прымаць законы, уводзіць падаткі, як это можа быць у дэмакратычных краінах, ты будзеш абурацца, но ізноў хто вінаваты? Не зрабіў выбор, не прыйшоў, не прагаласаваў. Віталий піша: Латушка один з немногіх, хто сапраўды работает. Пытанне таксама ад нашага гледача. Калі ласка, спытайцеся ў спадароў, што іх спіс думае пра стварэнне нейкага умоўнага аналага дзяржбюджэта дэмсілаў і сістэмы добраахвотных падаткаў. Дарэчы, адзін з пунктаў, які стаіць у 9 першых, а 9 я зноў-такі паўтараю нумар гэтай нашай кааліцыі, і 9 гэта пункт для кожнага з беларусаў, які можа прапанаваць. Вось я магу зачытаць. Стварэнне бюджэтнай камісіі Координацыйнай рады і распрацоўка палажэння па фінансаванні і фандрайзінгу праектаў, які запускае Координацыйная рада. Ну, гэта можа так, калі зарысоўку зрабіць, такую замалёўку, можна працаваць такім чынам. Координацыйная рада прымае, напрыклад, рашэнне аб неабходнасці фінансавання падтрымкі там 3-4 праектаў, праграмаў Координацыйнай рады. Пазней яны выносяцца на грамадскае абмеркаванне, людзі выказваюць свой пункт гледжання, пазней прымаецца рашэнне, і пасля гэта ўжо адкрываецца гэтыя праекты да фінансавання, да рэалізацыі. Таксама вельмі важна стварыць палату фінансавага контроля, каб была забяспечана гэтая празрыстасць. Гэты пункт з 9 першых крокаў прапісаны нашай кааліцыі. То есть мы хочам стварыць, як бы пераасэнсаваць і перазапусціць камісію па праблематыцы палітвязняў. І, дарэчы, у нашай кааліцыі асацыяцыя палітвязняў даволі. І для нас гэта вельмі важна. Гэта адзін з прыярытэтаў, якім мы хацелі бы займацца і ў Координацыйнай радзе, бо у нас ёсць палітзняволеныя, які ўваходзяць у наш склад кааліцыі. Гэта пытанне дапамогі добраахвотнікаў, гэта пытанне эвакуацыі, чым мы займаемся. Дарэчы, не ўзгадаў, больш за 100 асобаў, сем'яў і рэпрэсаваных і добраахвотнікаў, якім мы дапамаглі за гэтыя 3,5 гады эвакуавацца з Беларусі. Мы працягваем гэтым займацца кожнага дня, і таксама павінна быць створана адпаведная камісія. А пад гэта трэба адкрываць і адпаведныя фандрайзінгі. Важна, каб быў грамадскі кантроль. Калі гэта будуць абраныя дэпутаты, яны будуць несці адказнасць перад кожным сваім выбаршчыкам за хлусню, за падман, але патрэбна, каб быў створаны механізм. Гэта палата, якая будзе кантраляваць гэтыя все фінансавыя пытанні. Так, што мы яшчэ не абмеркавалі датычна выбараў, ці можа быць самі што хацелі сказаць, бо ў мяне ёсць пытанні да абодвух па-за межамі вось гэтай нашай тэмы, бо рэдка, на жаль, сустракаемся, а шмат што хацелася б абмеркаваць. Пал Павлович, што хацелі б дадаць? Я думаю, што галоўнае важна, каб мы пайшлі і прагаласавалі. Беларусам важна, каб гэта быў прадстаўнічы орган, каб з Беларусі наш голас быў чутны тут, каб мы маглі менавіта ставіць пытання нашай незалежнасці, ніякіх дамоваў без уліку беларускага голаса, ніякіх перамоваў з Лукашэнкам. Калі хтосьці будзе рабіць такія спробы, мы павінны стаяць як бы пасяродку і вось проста трымаць гэтую дысцыпліну, трымаць гэта перагародка такая павінна быць з нас беларусаў. Сапраўды ёсць гэтыя спробы, ці это ўсё абмяжоўваецца вот этими выказваннямі не так. На жаль, так. Такая інфармацыя ёсць, але зноў жа такі мы павінны стаяць тут і казаць: не, без нас
Гэтае пытанне вырашыць нельга. Зашмат было ахвяраў і ёсць ахвяраў у беларусу. Зашмат мы аддалі крыві ўжо, сілу, энергіі за тое, каб наша Беларусь была вольнай і незалежнай. І без нас вырашаць хопіць. Якая бы гэта краіна не была, якія бы это саюзы не былі, якія бы гэта палітыкі не былі. Яны не маюць права рабіць гэта без нас. Увогуле пытанне, ці маюць права, а без нас не маюць права. І зноў жа такі, калі мы кажам пра нашу дыаспору, ту, да якой мы таксама належым, шмат пытанняў, колькі пішуць людзей у асабістыя, да, колькі пытанняў ставіцца. Мы не ў стане, як каманда народнага антыкрызіснага правлення, дапамагчы кожнаму. Я адразу прашу прабачэння, таму што нас не хапае проста чалавечага рэсурсу. Але вырашаць гэтыя праблемы трэба, правильно? Значит, трэба да іх падыходзіць сістэмна. Калі мы зараз сустракаліся з намеснікам міністра сям'і і сацыяльнага забеспячэння Польшы і абмяркоўвалі пытанне пенсій, а у нас больш за 8 тысяч асобаў, напрыклад, трымалі тут міжнародную абарону, толькі пра Польшу я кажу. Сярод іх ёсць і пенсіянеры, і гэта пытанне ўзнікае, якім чынам ім атрымаць дакументы з Беларусі, калі асоба, якая мае статус міжнароднай абароны, не мае права камунікавацца з уладамі. І намеснік міністра, які цытаваў, фактычна мне цытаваў заканадаўства Польшы, на гэтым пытанні ён не працытаваў нічога, бо ён не ведаў адказа. Мы ставім гэтае зараз пытанне і хочам атрымаць на гэтае пытанне адказ. І такіх пытанняў шмат. Так вось, мы павінны мець гэты орган прадстаўнічы, які таксама будзе дапамагаць выканаўчай улады збіраць гэтай праблемы, адвакатаваць гэтай праблемы. Міжпарламенцкае супрацоўніцтва таксама важна. Ну, а з іншага боку, вось мы таксама кажам пра падзел гэтых уладаў праз прадстаўнічасць. Вось выканаўчы орган. Мы жа бачым з вами, што ў асноўным, калі палітычныя рашэнні прымаюць, яны не прымаюцца на ўзроўні парламенту, яны прымаюцца выканаўчымі органамі ўлады. Але выканаўчыя органы ўлады яны не адасоблены ад людзей, бо яны звязаны праз парламент з людзьмі. Таму зноў-такі паўтараемся, член выканаўчага органа, ён прадстаўляе сваіх грамадзянаў пра што? Праз парламенцкі інстытут. Інакш ён проста ходзіць там вось на гэтых здымках, дзе мы бачым шмат прэзідэнтаў, прэм'ераў, міністраў замежных спраў. Каго ён прадстаўляе? Ён прадстаўляе сваіх выбаршчыкаў, правильно? Перадусім. Таму важна адвакатаванне і тут праблему. Трэба ісці на выбары. Важна ісці на выбары, важна прагаласаваць, важна, каб быў наш голас. Гэта нашае права, гэта наша магчымасць, гэта, калі хочаце, ну, абавязак, это так савецкі такі тэрмін быў, да? Абавязак, ну, гэта просто важна нам, па-чалавечаму. Я не ведаю, наколькі гэта пытанне менавіта вам зараз, ці мы пазней зробім эфір там з тым же самым ліберам і абмяркуем гэтую тэму, але я думаю, што вы таксама, ну, вас мусіць турбаваць гэтае пытанне ваших выбаршчыкаў у тым ліку, таму што яна турбуе. Вот пытаюцца, а платформа для галасавання ўжо вядомая, трэба будзе рэгістравацца, куды, якія дадзеныя прадастаўляць, як абарона персанальных дадзеных будзе рэалізоўвацца з абарона ад ботаў. Вот вы цікавіліся гэтымі нюансамі? Ну, я веру ліберу, перадусім, ён чалавек дасведчаны, чалавек аўтарытэтны, можа тут Юрый так, дапаможа. Натуральна цікавіліся. І пытанне веры, мне тут ужо Леся Руднік рассказывала, што і легітымнасць это таксама пытанне веры. Так што давайте. Натуральна цікавіліся, і наколькі ведаю, было некалькі справаздачаў па ходу падрыхтоўкі гэтай платформы для галасавання, як і перад каардынацыйнай радай, так і перад аб'яднаным каардынацыйным кабінетам, дзе лібер дакладна тлумачыў, як гэта все будзе працаваць, якія могуць быць пытанні, якія ёсць перавагі таго ці іншага падыходу, і канчатковае рашэнне зараз прынятае. Конечно, мы не можам адказаць на ўсе тэхнічныя нюансы, бо гэтым павінны займацца распрацоўшчыкі, но тое, што гучала са слоў каманды распрацоўшчыкаў, што платформа падрыхтавана, яна дае магчымасць кожнаму беларусу, незалежна ад таго, дзе ён знаходзіцца, у Беларусі ці за межамі, прыняць удзел у галасаванні. Спадар Павел, скажите, ласка, я ведаю, што у аўторак, ну, звычайны дзень, калі збіраюцца прадстаўнікі аб'яднанага пераходнага кабінета, абмяркоўвалася ў тым ліку, но мы это ўжо паўжартам назвалі гэта пытанне дронаў Церцеля. Маецца на ўвазе сітуацыя з лістом Сахашчыка, вот, і ўсё. У нас сёння будзе паседжанне. А, то сёння? Да, у 5 вечара. А мне казалі, што ва ўторак. Так думаў, вот зараз спытаю. Не, у 5 вечара сёння адбудзецца. Добра, а ваша пазіцыя па этой сітуацыі ўсёй? Моя пазіцыя, ну, тут не пытанне пазіцыі, мне падаецца, што тою інфармацыю, якую публікаваў Сахашчык, ці проста ён пазіцыю сваю выказаў, яго падыход быў папярэдзіць аб нейкіх рызыках, якія могуць узнікнуць у сувязі з сітуацыяй. Ці у яго былі падставы
публікаваць, перадаваць гэтую інфармацыю. Ну гэта пытанне лепш паставіць яму. Но я ўсё ж таки разглядаю гэта ўрэчышчы папярэдзіць аб тым, каб гэтага дрэннага не адбылося. Добра, ну я думаю, пачуем яго яшчэ, да, можа. Да, пачуеце, потому что що тут наперад. Да. Юрась, я да скрытай базы даносаў. Там аказаўся і ліст ад руху за свабоду. Так. Вы пісалі старшыні КДБ, выклікалі яго на разборкі, на размову. Чым скончылася? Ну, як звычайна бывае, фармальна, публічна ці неяк не публічна нам не адказалі. Я нагадаю, эта сітуацыя была 2017 году, калі пачаўся просто тотальны пераслед сяброў руху за свабоду. Это было літаральна праз паўгады, калі адбыліся перавыбары у кіраўніцтве руху за свабоду. Я стал старшынём. Напэўна, вось это была спроба унедрыць нейкую сетку агентаў. Ну, нашы людзі адказныя, яны мне дакладвалі, што сустракаюцца па месцы працы, прыходзяць на вучобу, выклікаюць нейкія дзяржструктуры, спрабуюць распытваць пра рух за свабоду. Это набыло масавы характар. Мы на калектыўнай нарадзе вырашылі, што трэба на гэта адрэагаваць публічна. Таму был накіраваны такі зварот старшыні, не памятаю, хто на той час был там, Вакульчык ці хто, з прапановай задаць пытанні публічна. Сустрэцца, так, але задаць гэтае пытанне ў прысутнасці сродкаў масавай інфармацыі. Бо мы дзейнічаем адкрыта, і нам няма чаго хаваць. Мы былі на той момант зарэгістраванай у Рэспубліцы Беларусь арганізацыі. КДБ пабаялась сустракацца публічна, але пэўны эфект это мела, таму што такі пераслед нашых сяброў на той момант прыпыніўся. Зразумела. Спадар Павел, а да вас таксама вот звязку з гэтай базай, якую ўскрылі, і сітуацыя, што двух чалавек ужо, якія нібыта імкнуліся патрапіць у коардынацыйную раду, праз такія вось выбары, спісы выявілі, выкрэслілі і гэтак далей. Але ж ёсць такое, ну, как бы так сказать, апасенне, што не ўсіх выявілі, не ўсіх выкрэслілі. Як вы ўвогуле ставіцеся да гэтай сітуацыі і да ўсіх гэтых, ну, умоўна кажучы, так, пошукаў, здраднікаў, даносчыкаў, усяго астатняга? Ну, тут два аспекты ёсць. Мне падаецца, першы аспект, што калі мы паглядзім, што там 40 000 даносаў, гэта не азначае, што 40 000 грамадзянаў Беларусі, бо гэта можа шакаваць сітуацыю, што такая велічэзная колькасць беларусаў занимаецца даносамі. Наша Ніва, мне падаецца, зрабіла расследаванне, дзе падала інфармацыю, што там рэальна, хто пісаў даносы, 2000 беларусаў. З іх таксама пісалі пра нейкія сямейныя разборкі. Таксама там ёсць даносы ад расіян, ад рускіх. Да? І гэта трэба прыняць. Другое, і гэта важна, кіберпартызаны нанеслі моцны удар па сістэме КДБ. Яны паказалі, што яны не ў стане забяспечыць свае дадзеныя, сваю таксама, сваіх інфарматараў. І гэта такі моцны удар па церцелю. Я думаю, што гэта ў нейкім сэнсе дапамагае нам і ў выбарах у коардынацыйную раду. Бо зараз будзе менш ахвотных, калі ўвогуле яны знайдуцца, якія будуць пісаць гэтыя даносы. Так што тут яшчэ другі станоўчы вынік, які ёсць. Ну, што тычыцца выявілі, не выявілі, ну, тут цяжка сказаць. Зразумела, што это база за 9 гадоў уже падаецца, да, пададзена. Ну, яна можа быць значна большая. Гэта перспектыва ілюстрацыі, за якую мы таксама выступаем у Новай Беларусі. Ілюстрацыя і тых асобаў, якія належаць да спісу Лукашэнкі і ўвогуле па супрацоўніцтве са спецслужбамі. Ну да, без ілюстрацыі не абысціся. Спадар Павел, на завяршэнне, ведаю, што вам трэба ехаць, але тым не менш, учора, і вы такі адмысловы допіс рабілі з гэтай нагоды, была такая вялікая дата, ну, можна сказаць, старт у свой час Еўрапейскага Саюза. Быў дадзены ў гэты дзень 1 траўня 10 гадоў, 20 гадоў таму. Я зараз пра тое, што Беларусь у Еўропу. У Беларусі, як вы там сказалі, у Беларусі некалі таксама з'явіцца сцяг Еўрасаюза, там супраца з Еўрапарламентам, з Еўракамісіяй, але наколькі нават размовы ідуць пра тое, што, ну вот, как бы перспектывы уваходжання Беларусі ў Еўрасаюз у будучым, але цяпер уже вот гэта ўсё абгаворваецца і нейкія, можа быць, нават рашэнні прымаюцца. Наколькі это ўсё рэальна?
Ну, сёння нереальна, але калі мы будзем пра гэта маўчаць, то гэта не будзе рэальна і заўтра і паслязаўтра. Таму, конечно, я нават сёння з Владимиром Остапенком перапісваліся. Ён кажа, конечно, мы чакалі, што нашы еўрапейскія партнёры учора ў сваіх заявах таксама адзначаць і Беларусь. На жаль, гэта не было адзначана. І гэта таксама, не думаю, што можа крытычна, але гэта пытанне і да Коордынацыйнай рады, якая магла бы ставіць гэтае пытанне і перад еўрапейскімі дэпутатамі, да, і перад еўрапейскімі структурамі. Так што гэта адно з задач, якая важна рабіць. Штосьці шмат такога робіцца і павінна рабіцца, што можа так вымерыць вельмі цяжка, да, вось сказаць, вось я взяў гэта, вось это зроблена, да, вось это я трымаю ў руках. А нейкія словы, здаецца, ну словы і словы, але гэта все фарміруе, як я казаў, па паліцах трэба гэта ўсё раскласці. Што тычыцца перспектыву, ну, па-першае, то, што ў нас ёсць кантактная група Беларусі-ЕС, значыць, мы ўжо ўпершыню, як нават непрызнаны выканаўчы орган, прадстаўнічы орган, ці там умоўна прызнаны прэзідэнт-элект праз нашых еўрапейскіх партнёраў, але мы маем гэтую кантактную групу. Мы вядзем дыялог на ўзроўні ўрада, дзяржавы, бо такія групы ёсць дзяржавамі. Тое самае і ў амерыканцаў. Яны такія стратэгічныя групы ствараюць з дзяржавамі. Значыць, гэта важна выкарыстоўваць, каб будаваць будучае нашае членства ў Еўрапейскім Саюзе. Тая дэкларацыя, якая мы ведаем, 3 мільярды еўра для будучага першага перыяда станаўлення Беларусі. Гэта важная дэкларацыя, гэта абавязательства ўжо Еўрапейскага Саюза, якія яны ўжо выкрэсліць не змогуць. Таму чым больш мы будзем такіх сувязяў будаваць з еўрапейскімі структурамі, тым лягчэй мы зможам дасягнуць нашай мэты уваходжання ў Еўрапейскі Саюз. А гэта эканамічны рост. Ну, просто па-чалавечаму. Давайте так вось. Па што ўступаць у Еўрапейскі Саюз? Да, я меў дыпламатычны пашпарт. І, конечно, для мяне мяжа была меншай праблемай. Але быў час, калі я не меў дыпламатычны пашпарт. І не скажу, што гэта такая цікавая прыгода. А калі зараз мы паглядзім, што дзеецца на межах, без дыпламатычнага пашпарта просто праехаць праз мяжу. І вось што плюс? Калі Лукашенко кажа, хтосьці хоча закапіць тэрыторыі НАТО, Еўрапейскі Саюз. Да якой халеры ім тэрыторыі? Я жыву ў Францыі, працую ў Германії. Я жыву у Францыі і працую ў Італіі, да? І наадварот, межаў няма, не будзе чэргаў, не трэба будзе візаў, магу працаваць у Беластоку, а жыць у Гародні і гэтак далей. Вось гэта самы галоўны плюс, нават проста чалавечы плюс, які дае ўваходжанне Беларусі ў Еўрапейскі Саюз. А што нам баліць? Гэта правы чалавека, гэта дэмакраты. Нават, калі вось так паглядзець, усюды парушаюцца правы чалавека. І хтосьці скажа, ну, вось у Беларусі, зразумела, тут увогуле казаць нечага, гэта ж проста жах, што даецца. Але ў Еўрапейскім Саюзе, ў некаторых краінах, у ўсіх краінах парушаюцца правы чалавека. Але галоўная розніца ў чым? Што я магу абараніць свае правы. Што ёсць адвакатура незалежная, што ёсць суд незалежны, што я магу дасягнуць сваёй праўды ў канцы канцоў у Еўрапейскім судзе па правах чалавека, калі нават нацыянальныя інстытуты не спрацуюць. Вось гэта самае галоўнае, што ўжо напрацавана. Вось гэтыя прынцыпы базавыя, якія існуюць. Я хачу жыць у такой краіне, дзе я магу свабодна ездзіць, працаваць, турыстычна ездзіць, і дзе я змагу абараніць свае правы, нават калі яны парушаны будуць. Дзякуй вялікі. Ну што ж, шмат сказаў Павел Латушка. Юрась, можа на заключэнне вы што-нибудь з нагоды выбараў, з нагоды базы даносаў, з нагоды прышэсцвя Хрыста, веры, што-нибудь? Я бы вернулся до нашай першапачатковай тэме. Нагадаю, што мы размаўлялі тут пра выбары ў Коордынацыйную раду, пра важнасць гэтых выбараў, про тое, што, напэўна, упершыню для беларусаў з'яўляецца такая магчымасць. Тут можна апеляваць да падзеяў 2020 года, але это было па правілах Лукашэнкі, як бы там ни было, а зараз гэта ўжо па правілах абсалютна дэмакратычных, на якія няма ўплыву там выбарчай камісіі, ЦВК, Лідзі Ярмошына і гэтак далей, якія не будуць фальсіфікавацца выканкамамі і іншымі адмыслова абучанымі людзьмі. Вот унікальная магчымасць. Можа быць, пасля сабе нават паставіць галочку такую, што впершыню за 30 гадоў прынял удзел у дэмакратычных выбарах, звязаных з Беларусю, і абіраў беларусаў. Таму заклікаю ўсіх прыйсці, перад гэтым уважліва пазнаёміцца са спісам кандыдатаў, глядзець, можа быць, не столькі на асобы і на праграмы, хаця і это важна, але паглядзець на папярэднюю дзейнасць, што рабілі гэтыя людзі, ці ёсць ім што сказаць, ці яны будуць рабіць нешта ў абранай Коордынацыйнай радзе. Ось тут за спіс нумар 9, команда Павла Латушки и «Рух за свободу», мне не соромно. Тому чекаем вас на выборах. Мы не идем просто посмотреть, мы идем працаваць.
Ведаеце, я б хацеў гэты нашу размову завершыць, можа быть, крыху нечакана. Я ведаю пазіцыю грамадзянскую, ну і ўвогуле па вайне ва ўкраіне Паўла Латушкі, да прыкладу, і, в прынцыпе, усіх чальцоў народна-тэкрыснага кабінета, аб'яднанага пераходнага кабінета і гэтак далей. І таму я абсалютна не здзівіўся, калі са сваім відэазваротам Павел Латушка быў на YouTube-канале у нашага калегі Балаганова, калі быў той збор на 100 дронаў для палка Каліноўскага. Але для мяне ўсё ж таки троху было дзіўна, калі у сябе у канале Павел Латушка заклікаў людзей далучыцца да іншага збору, на збор для беларускіх добраахвотнікаў з роты выведкі другога інтэрнацыянальнага легіёна. Хлопцам ўжо трэба машыну набываць, ці набылі, а трэба перавесці, ну, караце кажучы, на машыну. Папярэднюю знішчылі, таму трэба новую купіць. На машыну. І вось Павел Латушка, НАУ, команда, я так разумею, вся команда долучаецца до этого збору. Еўрада таксама долучаецца заклікам дапамагчы беларусам, беларускім добраахвотнікам разжыцца новой машиной для того, каб працягваць выконваць свае абавязкі. Спасылка на збор ёсць у нас тут у нашым чаце, так что, калі ласка, далучайцеся до збору, ну і далучайцеся до галасавання. Ну, а гэта уже не першая машина, не першы дрон, які мы набылі, гэта десяткі тысяч еўра дапамогі і медычнай, і харчовай, і іншай, якой мы перадавалі і палку Каліноўскага, і іншым добраахвотніцкім падраздзяленням наших герояў ва Украіне. Таму просім вельмі падтрымаць. Там невялікая квота, уже сума засталася менш за $1000, каб набыць гэты аўтамабіль. Ну, а там, глядзіш, пасля выбараў, калі зменіцца улада у каардынацыйнай рады спачатку, а там ужо далей, глядзіш, можа, ўжо зменіцца і падыходы, і збяром, ну, і на якім Хаймарс. Чаму не? Але дарагі ён, халера. Да, ну, і беларусаў таксама шмат па ўсім свеце. Дзякуй вялікі. Павел Латушка, Юрась Губарэвіч, Зміцер Лукашук, выбарчы спіс, кааліцыя, каманда Паўла Латушкі і рух за свабоду. Слухайце, глядзіце, подписывайтеся, далучайцеся. Жыве Беларусь. Жыве. Жыве.